Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ. Я Леся Ушакова. У эфіры «Навіны час мясцовы», галоўнае сёння. Гісторыя, сучаснасць. 20 студзеня ў 1960 годзе была скасавана Маладзечанская вобласць. Горад Маладзечна ўвайшоў у склад Мінскай вобласці. Выратаваць чужых людзей, ахвяруючы асабістым жыццём. Такая місія выратавальнікаў. 19 студзеня яны адзначылі прафесійнае свята. Святая вада, малітва і вера. Вадохрышча прайшло ў праваслаўных вернікаў. Па традыцыі купанне адбылося ў вёсцы Насілава. 20 студзеня ў 1960 годзе была скасавана Маладзечанская вобласць. Горад Маладзечна ўвайшоў у склад Мінскай вобласці. Сёння Маладзечна — светлы і прасторны горад, буйны прамысловы, культурны, спартыўны цэнтр вобласці. У раёне працуе каля 40 прадпрыемстваў асноўнай прамысловай групы. Гэта харчовая прамысловасць і металаапрацоўчая, вытворчасць будаўнічых матэрыялаў, мэблі, лёгкая прамысловасць, вытворчасць парфюмерыі і керамічных вырабаў. У перыяд Савецкага Саюза Александра Владимировна Шчасная працавала ў калгасе «Светлы шлях» галоўным заатэхнікам. Сёння гэта гаспадарка перайменавана ў аграгарадок «Заскавічы». Аб тых годах успамінае з бляскам у вачах. Кажа, працаваць хоць і цяжка было, але жылося лягчэй. С Калачиком было хорошо работать. Он был очень таки точный. Каждое утро он пешком, пока я приеду на нарад, я на машине объеду, а он за мной пройдет пешу по фермах. Была свиноферма у нас в то время 4000 голов. И он пешком сходит и придет и спросил меня, сколько, скажи, что робится у нас на фермах. Вот я и привыкла з ним, как поработала, привыкла до этой дисциплины, отчитываться постоянно, как был везде порядок. Мяняюцца гады, людзі, абліччы гарадоў. Сучасныя мегаполісы, раённыя гарады арыентаваны на даступнасць развітай інфраструктуры. Установы аховы здароўя Маладзечна маюць сучасна высокатэхналагічнае абсталяванне. На тэрыторыі раёна размешчаны санаторыі, дамы і базы адпачынку, дзіцячыя аздараўленчыя лагеры, садаводчыя таварыствы. Асаблівай папулярнасцю у адпачывальнікаў карыстаюцца санаторый «Сасновы бор», «Вяжуць» і дом адпачынку «Алеся». У 2011 годзе ўведзены ў эксплуатацыю спартыўна-забаўляльны комплекс, які ўключае ў сябе лядовую арэну з трыбунамі на 2200 месцаў, універсальны спартыўны зал, басейн з элементамі аквапарку, трэнажорны зал, зал настольнага тэніса, боулінг. У Маладзечне развіваецца 36 відаў спорту, 18 з іх уваходзяць у праграму алімпійскіх гульняў. Выратаваць чужых людзей, ахвяруючы асабістым жыццём – такая місія выратавальнікаў. Сваё прафесійнае свята яны адзначылі 19 студзеня. А напярэдадні прайшлі ўрачыстыя мерапрыемствы, на якіх вызначылі лепшых у прафесіі, павіншавалі са святам і ўручылі ўзнагароды. В преддверии профессионального праздника Дня спасателя я бы хотел бы поздравить каждого работника органов подразделений по чрезвычайным ситуациям с этим профессиональным праздником. Конечно же, многое сделано, многое делается, и каждого заслуга в том, что сегодня мы имеем те результаты в служебной деятельности. Хочется отметить, что этот год ушедший, он знаменовался тем, что молодому ведомству пошел третье десятилетие. И, конечно же, с учетом этого все возложенные функции нами выполнялись. Впереди очень много планов. 1500 выездаў за 2019 год здзейснілі супрацоўнікі МНС Маладзечанскага раёна і тым самым выратавалі не адзін дзесятак жыццяў. На 36 чалавек павялічылася колькасць працаўнікоў. Таксама на базе пажарна-аварыйнага выратавальнага атрада была створана спецыяльная служба для аператыўнага пошуку людзей. Як адзначыў начальнік маладзечанскага ГРАНС Дзяніс Ушацкі, у 2020 годзе пачнецца будаўніцтва новага пажарнага дэпо ў гарадскім пасёлку Радашковічы. Плануецца, што запрацуе яно ў 2021 годзе. Супрацоўнікі МНС на варце бяспекі. Яны гатовыя да любых надзвычайных сітуацый. Яны абараняюць самае каштоўнае – жыццё. Герой наступнага сюжэта – выратавальнік Алексей Гіро. Привет. О, ну что, дождались? Са службы любімага тату і мужа заўсёды чакаюць родныя, сустракаюць з радасцю і пытаюць, як прайшоў рабочы дзень. Праца ў Алексея Гіро цяжкая, але высакародная і патрэбная. Пасля арміі малады мужчына прыняў рашэнне ратаваць жыцці людзям і пайшоў на працу ў МНС. Работа у мужа очень сложная, опасная, нервная, поэтому мы всей семьей его поддерживаем, любим, ценим, уважаем. Опасная, каждый день, можно сказать, опасная, потому что случаются у нас Непредвиденные обстоятельства, на которые надо мгновенно ему отвечать. Ну, вот поэтому волнуемся очень за него. Переживаем, звоним каждый час, можно сказать. Штодзённа змагацца са стыхіяй, кожнае імгненне быць гатовым дапамагчы. Такія службовыя абавязкі ў супрацоўнікаў міністэрства па надзвычайных сітуацыях. На службе графік распісаны па хвілінах, распарадак і дысцыпліна. Дома весялосць і гульні. У Аляксея двое дзяцей, семігадовая Маша і 10-гадовы Павел. Дачка займаецца танцамі, а вось сын хакеем. Пажарным Паша быць не хоча. Кажа, гэта страшна. Очень страшно отпускать папу на работу, потому что это страшная работа — тушить пожар и выносить людей из пожара. Наш папа сильный, храбрый, хороший. Мы любим с ним играть, смотреть телевизор, ходить на улицу, прогуливаться с ним. Дарогу да працы з Маладзечна ў пасёлак Беразінскі Аляксей праязджае кожны працоўны дзень. Тут мужчына камандзір аддзялення пажарна-аварыйна-выратавальнага паста нумар 13, а таксама дыспетчар і выратавальнік. Акрамя яго ў штаце толькі вадзіцель. 70 секунд. Такі час ёсць у байца з моманту выкліка і да выезда пажарнай машыны. При получении сообщения о пожаре я включаю сигнал тревоги, записываю в путевку выезд. Водитель тем временем открывает въездные ворота, заводит автомобиль, выезжает на фасад. Я одеваю боевую одежду, закрываю ворота, сажусь в машину. По радиостанции подтверждаю выезд, уточняю точный адрес и следуем к месту вызова. Ни о страхе, ни о чем другом. Едешь только и думаешь, чтобы все сделать правильно, выбрать правильное решающее направление, по возможности максимально быстро ликвидировать возгорание. Бяспека беларусаў. Дзеля яе супрацоўнікі гатовы ўвайсці ў полымя, годна пераносіць цяжкасці службы. Каласальная праца, надзвычайныя абставіны і рызыка. 17 год Аляксей ратуе жыцці. На ліку мужчыны іх ужо не адзін дзясятак. Поступило сообщение о загорании квартиры в районе выезда нашего подразделения. По прибытию вошли в квартиру, обнаружили человека и загорание напольного покрытия. То есть человек пришел домой, закурил, уснул, окурок упал на пол, и произошло загорание. Спустя некоторое время, буквально месяц-два, я заменился и служил в первой дежурной смене. И опять же поступило сообщение о загорании, тот же адрес, та же квартира. По прибытию увидели, что тот же человек и та же ситуация. То есть буквально в течение нескольких месяцев участвовал в спасении одного и того же человека. Аляксея не першы раз адзначаюць на службе. Вось і падчас урачыстасцяў да прафесійнага свята яму ўручылі падзяку за дасягненне высокіх вынікаў у службовай дзейнасці. Рызыкаваць сабой дзеля іншых не можа прымусіць ні адна прафесія. Выратавальнік — гэта лад жыцця высакародных людзей. Такія яны — героі нашага часу і кожнага дня. Алеся Ушакова, Аляксей Андрэеўскі, МКТБ. Бяспечны пераход. З 20 па 24 студзеня Дзяржаўтаінспекцыя Маладзечна праводзіць прафілактычную акцыю, мэта якой папярэджанне правапарушэнняў з боку пешаходаў і недапушчэнне дарожна-транспартных здарэнняў з іх удзелам на дарозе. Падчас мерапрыемства будзе ўзмоцнена апрацоўка пешаходных пераходаў, праведзена растлумачальная работа сярод насельніцтва. Вадзіцелі павінны быць уважлівымі пры праездзе дадзеных участкаў дарог, а дарослыя дзеці выкарыстоўваюць у элементах адзення флікеры. З пачатку новага года на тэрыторыі нашага раёна адбылося 6 дарожна-транспартных здарэнняў з пацярпелымі. Пры гэтым 4 аварыі менавіта на пераходах. І ўсе, дарэчы, у цёмны час сутак у Маладзечне. Да пытання набыцця нерухомасці ў сталіцы. Растэрміноўка на працяглы тэрмін — гэта рэальная магчымасць паэтапнай аплаты набытага жылля ў Мінску. І ў гэтага фінансавага інструмента ёсць вельмі прывабныя асаблівасці. Менавіта дзякуючы відавочнай выгаднасці прапановы «Адана Холдингс» беспрацэнтнай растэрміноўцы на тэрмін да 10 гадоў сваё кватэрнае пытанне ў мінулым годзе вырашылі тысячы сем'яў. Па просьбах пакупнікоў унікальную прапанову кампанія прадоўжыла на ўсе жылыя комплексы «Мінск Мір», парк Чалюскінцаў, «Маяк Мінска», але толькі да канца студзеня. Жилые комплексы на любой вкус. «Маяк Минска», «Минск Мир», парк Челюскинцев. Престижное жилье в столице. А главное, доступное семьям со стабильным доходом. В прошлом году многие успели решить квартирный вопрос и приобрести квартиру в рассрочку от застройщика. Сейчас по просьбам покупателей, кто не успел в прошлом году, застройщик продлил возможность приобрести квартиру в «Маяке Минска», «Минск Мире» и парке Челюскинцев. Но только до конца января. Механизм рассрочки прост и понятен. Покупатель должен внести 30% стоимости выбранной квартиры. Можно своими средствами, можно с привлечением кредита банков-партнера. До 40 тысяч рублей выдают прямо в офисе продаж. Остальное равными долями в течение выбранного срока рассрочки. Максимальный срок рассрочки для жилого комплекса «Парк Челюскинцев» 4 года, «Маяк Минска» 5 лет, «Минск Мир» 10 лет. В качестве примера рассмотрим покупку квартиры в комплексе «Минск Мир» ценой в 120 тысяч рублей. Первый взнос 30% или 36 тысяч рублей, которые, напомним, можно оплатить с помощью партнерского кредита. Таким образом, покупателю останется внести 84 тысячи. Если использовать максимальный срок рассрочки 10 лет, получается 120 выплат по 700 рублей ежемесячно. 700 рублей – это сопоставимо с арендой двушки или трешки. Здесь же платят за свое. Иван Гнеденок выбирает жилье вместе с дочерью Верой и сыном Максимом. Хотим построиться, «Минск Мир». Рассрочка выгодно. Кредит как бы переплачиваешь много. Рассрочка, она без процентов. Те, кто заплатит всю и сразу или привлечет банковский кредит, а еще многодетным семьям и известным спортсменам предоставят существенные скидки. Кроме рассрочки есть и кредиты. Две кредитные программы: по одной в первый год ставка менее 5%, по второй менее 7% в первые 2 года. До 90% стоимости и на срок до 20 лет. Комплексы, в которых можно купить квартиру в длительную рассрочку, обладают рядом неоспоримых преимуществ. Все расположены в наиболее перспективных районах Минска. Цену жилья, как шутят риэлторы, определяют три фактора: локация, локация и еще раз локация. В комплексе «Минск-Мир» самая длительная рассрочка до 10 лет, строится по принципу «город в городе». Сегодня в продаже есть квартиры в двух десятках домов семи кварталов: «Эмиратс», «Люкс» и «Чемпионов», «Мировых танцев» и Южная Европа, Евразия и Северная Америка, а также Азия. Каждый квартал имеет свои особенности и особенную архитектуру жилых зданий, что позволяет покупателям выбрать квартиру по вкусу. Но есть и общие черты, которые определяют преимущества комплекса «Минск-Мир». Он строится практически в центре столицы. Рядом с ним будут находиться две новые станции метро и остановки наземного транспорта. Свободная планировка, панорамные окна, застекленные лоджии, балконы и открытые террасы, а еще лифты «Отис», а в некоторых домах панорамные лифты. Везде просторные лобби со стойкой консьержа, санитарной комнатой с пеленальным столом и поддоном для мытья лап домашних животных. Еще места для хранения колясок и велосипедов. Сердцем деловой жизни комплекса станет международный финансовый центр «Минск World», призванный привлечь инвестиционные капиталы со всего мира и создать в Беларуси десятки новых рабочих мест. Именно в комплексе «Минск Мир» будет построен крупнейший торгово-развлекательный центр «Марамол». Комплекс «Маяк Минска» давно стал узнаваемым районом города. Он построен вместе со школой, детским садом, пешеходным бульваром и единственным в стране мультимедийным фонтаном, а еще крупнейшим торговым центром. Приобретая новостройку в жилых комплексах, инвестируешь в будущее. Ожидается, что в ближайшее время уже на вторичном рынке цена на квадрат может вырасти до 5000 евро. Для меня, как для человека, который 16 лет занимается недвижимостью, главный аргумент то, что вторичка, она очень сильно просела по цене. И на сегодняшний день очень большая разница между новостройкой и вторичкой. То есть я бы во вторичку деньги не вкладывала, потому что новостройки, они только дорожают. Парк Челюскинцев расположен возле одноименного парка и ботанического сада, а это 170 гектаров зелени. И в самом центре города у двух станций метро с видом на главный проспект страны. Рядом школы, поликлиники, водно-спортивный комплекс и аквапарк. В этом районе города жилая застройка больше вестись не будет. Престиж жилого комплекса «Парк Челюскинцев» подтверждают и такие детали, как закрытая территория и современная система видеонаблюдения. Родители с маленькими детьми оценят встроенный детский сад собственной территории, где гармонично вписанный в архитектурное решение одного из домов жилого комплекса. Проектировать его будет известный японский архитектор Такахару Тезука. Детский сад в самом здании – это уникальная концепция, как и парковочные места в подземном гараже. Попасть в гараж можно будет на лифте, не выходя из подъезда. Напомним, продление рассрочки на прежних условиях действует только до конца января. Еще есть 2 недели, надо поспешить. Святая вада, малітва і вера. Вадохрышча адзначылі праваслаўныя вернікі. У храмах прайшлі святочныя богаслужэнні, на вадаёмах хрышчэнскія купанні. Падрабязней у наступным рэпартажы. Ими просвещи, слава Тебе, во Иордане. У царкве утульна запалены свечы, цяплом сагравае душу агульная малітва. 2000 гадоў таму назад Ісус Хрыстос прыйшоў на раку Іардан і прыняў хрышчэнне прарока Іоанна. Узгадваючы тыя даўнія падзеі, праваслаўныя вернікі прыходзяць на службу. Когда Господь выходил из вод иорданских, то небеса разверзлись, все увидели голубя, каким являлся Дух Святый, да, в лице голубя. Услышали глас с неба, который говорил: «Сей есть Сын мой возлюбленный, на нем благодать моя, его слушайте». И тем самым было явление Троицы всему миру. Поскольку до этого люди не знали, что Господь в сущности своей троичен в ипостасях, то с праздником Крещения, с моментом Крещения Господня, вот эта правда открылась миру. У Маладзечанскім раёне купанне на вадохрышча афіцыйна арганізавана толькі на вадаёме ў вёсцы Насілава. Пасля богаслужэння святар пагружае крыж у возера, і самыя смелыя па чарзе спускаюцца да вады. Як дань шматвекавой традыцыі, вернікі акунаюцца тройчы. Знакамітая рака Іардан пасля хрышчэння Ісуса змяніла накірунак вады. Раз у год і да сённяшняга дня цуда здзяйсняецца, і напрамак плыні на вадохрышча становіцца супрацьлеглым. Каля возера ў Насілава сабраліся сотні жыхароў раёна. Да вады спускаецца як моладзь, так і дзеці і больш сталае пакаленне. Прыязджаюць разам са знаёмымі, сябрамі і сем'ямі. Дмітрый прыехаў з горада разам з трымя сынамі. Егор это уже четвертый или третий раз. Четвертый. Вот, а мы первый раз все вместе. На вуліцу хоць і няма хрышчэнскіх маразоў, усё роўна холадна і ветрана. Многія смельчакі заўважаюць, гэта першы на іх памяці год, калі няма снегу, льду. Але ў цуда вераць усё роўна. Вада святая, а значыць, год будзе здаровым. Очень прекрасно. Доволен многие годы. Здесь уже раньше на Виле, сейчас уже здесь. Более удобно и более близко. Поэтому, значит, это индивидуально личное такое мнение. Но я считаю, что надо просто сосредоточиться, захотеть. И там не холодно, здесь холоднее. А вы знаете, как-то вот так вот лучше себя намного чувствую. Какие-то болезни простудные уходят и так далее. Вот, и вот нормально. Жду не дождусь. Впечатление хорошее. Вода теплая. Второй раз, да, попробовали. В прошлом году попробовали. Первый раз. В этом году решили продолжить традицию. И замечено, что за год практически не было заболеваний. На самом деле, как ни крути, решили в нашу семью внести такую традицию. Но это с православными мотивами или это чисто вот так просто выйти? Естественно, и с православными и просто так для семьи. Очиститься, скажем так. А детки немножко подрастут, и деток тоже будем приучать. Між іншым, вада на вадохрышча насамрэч становіцца цудадзейнай. Для тых, хто ставіцца да гэтага скептычна, ёсць навуковае пацверджанне. Па дадзеных расійскіх навукоўцаў, частотны спектр выпраменьвання вадохрышчанскай вады падобны з электрамагнітнымі выпраменьваннямі здаровых органаў чалавека. У вадкасці закладзена пэўная інфармацыйная праграма здаровых частот арганізма. Звязана гэта з асаблівасцямі магнітнага поля Зямлі, што мяняецца менавіта напярэдадні 19 студзеня. У ліку смельчакоў, што не спужаліся холоднай вады, відэааператар телеканала МКТБ Иван Белков. Ощущения непередаваемые. После первого раза так хорошо, на третий раз потерял немножко ориентацию. Но когда вот постоял, фоткали меня, уже хорошо, и уже очень хорошо. Раньше когда-то в молодости часто с братом ездили. Он у меня МЧСник, завтра вот день спасателя. Его день рождения, юбилей 30 лет. Сегодня у моей мамы юбилей 60 лет. Вот, и поэтому как бы в этот знак я решил окунуться и бросить курить. Праваслаўныя вернікі набіраюць асвечаную царкве ваду ў бутэлькі і забіраюць з сабой дадому. Выкарыстоўваць яе можна ў розных выпадках. Галоўнае верыць, адзначае святар. Варта адзначыць, што святам вадохрышча замыкаюцца каляды і завяршаюцца святыя вечары. Алеся Ушакова, Иван Бялкоў, МКТБ. На гэтым я з вами развітваюся. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Не пераключайцеся.